Рэканструкцыя моста праз Піну уступіла ў новую фазу. Усё лета будаўнікі працавалі над узмацненнем існуючых апор. Каб дадаць ім неабходную трываласць і пашырыць, згодна з праектнымі патрабаваннямі прыйшлося свідраваць палі, будаваць пад кожную фундамент і апранаць само цела кожнай апоры ў так званую жалезабетонную кашулю. Нарэшце дайшла чарга і да самога моста. Да монтажу першага жалезабетоннага пралёта з боку горада ўжо прыступілі работнікі мостаатрада 58, брэсцкага філіяла адкрытага акцыянернага таварыства «Мостабуд». Наша часть работы – это сооружение опор номер 1, 2, 3. Мы занимались демонтажом пролетного строения 1, пролетного строения 2. Занимались работами по сооружению фундаментов опор номер 1, 2, 3. Мы сейчас занимаемся монтажом балок пролетного строения 1-2. Это вот механизм КШМ-63. З дапамогай спецыяльнага крана ўжо пакладзены першыя бэлькі пралётнага перакрыцця. Дастаўляюць іх з Фаніпальскага завода жалезабетонных канструкцый па чыгунцы. Усяго ў пралётным збудаванні налічваецца 9 бэлек агульнай вагой 477 тонн. Паралельна з калегамі на аб'екце працуе і генпадрадчык будоўлі монтажна-будаўнічае ўпраўленне нумар 3. На данный момент на правом берегу, вот, где мы находимся, возведена опора номер 6, возводится опора номер 5, ну и ведутся работы по ремонту опоры номер 4. У меня за спиной идет сборка металлического пролетного строения, которое будет по мере сборки надвигаться в пролет, ну, будет двигаться к середине русла, где оно будет смонтировано в пролетах 3 и 4-5. Першае прасоўванне жалезнай канструкцыі, па словах дырэктара генпадраднай арганізацыі, адбудзецца ўжо на наступным тыдні. Агульная даўжыня двух жалезных пралётаў, якія будуць знаходзіцца над вадой, складзе 84 метра. Даўжыня ж астатніх жалезабетонных пралётаў 132 метра. Каб здаць мост у эксплуатацыю як мага хутчэй, мостабудаўцы працуюць без выхадных. Тацяна Будгусаім, Людмила Салзан, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».